повысить эффективность аграрной галины союзной державы, парламентарии Беларуси и России ознакомились с прикладом паспяховага развития фермерства ў Шклоўскім раёне и социальной инфраструктурой вёскі будущего Копаси. Новополоцку 60. На площади и улицы вышли тысячи жыхароў и гостей Новополоцка, каб павіншаваць любимый город с днем народжения. Музыка над Витебском, новый культурно-социальный проект над городом презентовали в областном центре. «Тата, мама, я» – футбольная семья. Больше за 90 семей из Витебска и райцентров выступили на областном этапе республиканского фестивалю самой народной гульни. У эфире новины Витебской области у студии Наталья Байнарович. Витаю вас. Белорусские и российские парламентары рыхтуют новые суместные программы, накіраванные на повышение эффективности аграрной галины союзной державы. Законодаўцы ознакомились с прикладом паспяховага развития фермерства и буйно-товарной вытворчасці ў Шклоўскім районе Могилевской области, а таксама сучаснай социальной инфраструктурой вёскі, будучага на прикладе городского поселка Копы Аршанского района. Тут прошло выездное посяжение постоянной комиссии Совета Республики Национального сходу Республики Беларусь по региональной политике и мясцовым самокіраванні с уделом российских коллег. С подробязностями Инна Кириенкова. Сустрэча парламентарыяў – адзін з этапаў падрыхтоўкі да 5-го форуму рэгіёнаў России и Беларусі, які мае адбыцца ў верасні ў Магілёўскай вобласці. І галоўная яго тэма – развіццё сельскіх тэрыторый. Гарадскі пасёлак Копысь Аршанскага района – яскравы прыклад таго, як можна ствараць дастойныя умовы для пражывання. Летась тут поўнасцю замянілі ўсю інжынерную інфраструктуру, адрамантавалі дарогі, правялі рэканструкцыю аб'ектаў сацыяльнай і культурнай сферы. У нас появились хорошие дороги, новый асфальт. Многие к домам подвели газ, я сама подвела газ к своему дому. Сделаны площадки для детей на всей территории поселка. У пасёлак стали прыязджаць маладыя сем'і. Для паляпшэння іх жыллёвых умоў вызначаны больш за 100 участкаў для индивидуальной забудовы. В прошлом году 3 человека у нас взяли земельные участки под строительство жилых домов. В этом году уже 2 семьи написали заявление, им предоставлены земельные участки для строительства жилых домов. Значит, акционерное общество Александрийское 10 участков взяло для строительства жилых домов для своих работников. Копысь – пасёлак з багатай гісторыяй і культурай. Парламентарыі не абмінулі увагай Цэнтр народнай творчасці і рамёстваў, які з'яўляецца візітнай карткай гэтага унікальнага мястэчка. Все здесь создано благодаря усилиям государства, усилиям местной власти. Здесь вся инженерная инфраструктура есть, дороги прекрасные мы проехали, дома нормальные. Вот, пожалуйста, дом творчества мы здесь видим, который не каждый даже большой город может таким похвастаться. Это стимулирует все приходу сюда людей, молодых в том числе. И вот если мы совместим вот те технологии 21 века, которые мы видели у Малиновского, те условия жизни, которые здесь, то, в общем-то, это вот и есть настоящее нормальное развитие сельских территорий. У аграгарадку Александрыя на радзіме беларускага прэзідэнта парламентарыі азнаёміліся з работай гаспадаркі Александрыйская. Таксама наведалі школу, дзе вучыўся Александр Лукашенко. Тут жа прайшло і пасяджэнне, дзе шырока абмяркоўваліся пытанні павышэння эфектыўнасці аграрнай галіны. Асаблівая ўвага звярталася на ўдасканаленне тэхналогіі сельскагаспадарчай вытворчасці, выкарыстанне машын новага пакалення, стварэнне новых селекцыйна-генетычных цэнтраў па вывядзенні высокапрадукцыйных парод жывёлы. Нам хотелось бы, вот когда будет проходить форум, 5-й форум регионов, выйти на какие-то межгосударственные соглашения с тем расчетом, чтобы, совместив наши совместные интересы, общие усилия, создать вот такие новые направления и отработать новые союзные программы. Зараз галоўнае для парламентарыяў абедзвюх краін абагульніць перадавы вопыт, на аснове якога будуць распрацаваны канкрэтныя прапановы і праекты, што паспрыяе стварэнню канкурэнтаздольнай прадукцыі беларускіх і расійскіх аграрыяў. Інна Кириенкова, Леонид Табола, навіны, Шклоўскі і Аршанскі районы. Новополоцк адзначыў юбілей. Яго гісторыя пачалася з будаўніцтва нафтаперапрацоўчага завода. Улетку 1958 года на левым беразе заходняй Двіны з'явіліся палаткі будаўнікоў-энтузіястаў. Неўзабаве будоўля набыла неверагодны размах. За 5 гадоў на месцы 3 десяткаў вёсак вырас горад. Сучасны Новополоцк – гэта магутны прамысловы цэнтр. Горад моладзі, які працягвае расці і развівацца. Пра горад, які патанае ў кветках не толькі ў святы. Наступны рэпартаж.
У 2018-м Новополацку дастойна ганаровага звання культурнай сталіцы Беларусі. Малады горад вядомы шматлікімі творчымі праектамі. Адным з падарункаў гараджанам стала галерэя пад адкрытым небам. Рэпрадукцыі карцін з фондаў музея гісторыі і культуры Новополацка паказваюць гісторыю нараджэння сучаснага горада. Усесаюзная будоўля аб'яднала велізарную колькасць будаўнікоў, інжынераў, рабочых. Людзі прыязджалі і сяліліся ў вагончыках і палатках. За 5 гадоў на месцы 3 десяткаў вёсак вырас горад. Когда была пущена в первую очередь нефтеперерабатывающего завода и получен первый белорусский бензин, в 1963 году поселок Полоцкий получает официальное название и становится городом Новополоцком. Сучасны Новополацк – гэта магутны прамысловы цэнтр. Тут пражываюць больш за 100 000 чалавек. Сярэдні ўзрост жыхароў маладога горада каля 40 гадоў. І нават назва цэнтральнай вуліцы Новополацка сімвалічная. У гонар дня нараджэння горада па Моладзевай пракрочыла шматтысячная колонна. Великолепный город, великолепные люди. Я их всех уважаю. Сколько могу приезжать, сюда буду приезжать. И буду всегда рад встрече с Новополоцком. Приехав сюда, я встретила всех тех, с кем вместе работала. Тех людей, которые стояли у истоков становления этого города и строительства нефтеперерабатывающего завода. Я просто сегодня счастлива и рада тому, что здесь такой великолепный праздник. И что люди, жители ценят по достоинству и любят свой город. Выставы, спартыўныя спаборніцтвы, песенны марафон. Новополацк жыў святам увесь тыдзень. Афіша максімальна насычаная. Падчас урачыстай цырымоніі адкрыцця свята на плошчы будаўнікоў Наталья Качанова зачытала прывітальны адрес прэзідэнта Беларусі жыхарам і гасцям Новополацка з нагоды 60-годдзя з дня ўтварэння горада. Пусть и дальше история Новополоцка складывается из ваших добрых дел и трудовых свершений. Желаю вам мира, благополучия и процветания. На галоўнай плошчы Новополацка апладысменты прагучалі ў адрас гараджан, якія ўслаўляюць малады горад сваёй працай і добрымі справамі. Сярод іх і шматдзетная мама Оксана Вартанова. У дзень горада яе святочны ўбор упрыгожыў ордэн маці. Хочу, чтобы дети были полезными людьми этому обществу, чтобы оставили после себя вклад, чтобы в сердцах была любовь, добро. Город – это его люди, это жизнь, судьбы, это любовь этих людей к своему городу. Здесь собрались люди, которые целеустремленные, трудолюбивые, профессиональные. Потому что только такие люди могли в ровном поле создать такой прекрасный город и крупнейший промышленный центр нашей страны. На плошчы і вуліцы выйшлі тысячы жыхароў і гасцей Новополацка, каб павіншаваць любімы горад з днём нараджэння. Юлія Устинова, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Навіны Новополацк. Гран-пры міжнароднага фестывалю народнай музыкі звеняць цымбалы і гармонік. Журы сёлета не прысудзіла. Першую прэмію номінацыі ансамбль атрымалі адразу 3 калектывы. Персанальную ўзнагароду павёз у расійскі горад Пушкін баяніст Алексей Пагодзін. У народных рытмах паставы жылі на працягу 3 дзён. Нашы карэспандэнты узгадваюць самыя яскравыя моманты фестывалю. Цымбалы і гармонік звеняць у паставах з пачатку 90-х. Фестываль прыжыўся, полюбіўся і сёлета сабраў гасцей у 29-й раз. Штогод у пачатку лета горад на некалькі дзён ператвараецца ў велізарную канцэртную пляцоўку, дзе пад акампанемент народных інструментаў жывуць абсалютна ўсе. Форум мае статус міжнароднага, даўно стаў папулярным у нашай краіне і за яе межамі, таму што адраджае культуру фальклорнай музыкі. Творчыя калектывы з Беларусі, Расіі, Літвы, Латвіі, Эстоніі, Польшчы, Украіны і нават Індыі прадстаўляюць на традыцыйны конкурс «Хто каго» свою аутентичную музыку. Мы прибыли к вам из Литвы, из города Побраде, Швинчонский район. И на фестиваль мы впервые. Очень гостеприимные люди, очень нам тут нравится. Уровень игры очень высокий, поэтому даже за честь просто принять участие в таком фестивале. Привет, поставы! Мы из Эстонии. И наша группа здесь уже 2-й раз. И нам ваш город очень нравится, и фестиваль нравится, и люди хорошие, и погода еще хорошая. У год малой радзімы на пастаўшчыне не маглі не ўспомніць славутых землякоў і не аддаць ім даніну павагі. Таму ў межах музычнага форуму адкрылі памятны знак беларускаму паэту Уладзіміру Дубоўку, а ў раённым выканкаме прэзентавалі фотагалерэю кіраўнікоў пастаўскага раёна, пачынаючы з 1939 года. Асобным пунктам у плане форуму адкрыццё выставы «Народжана для добрых спраў» да 70-годдзя з дня нараджэння былога кіраўніка раёна Васіля Чэпіка. Важно, чтобы вспомнили человека, который в очень сложные годы, годы развала Союза, в годы, когда
практически весь Полтавский район был наиболее депрессивный в нашей стране, где было большое количество у нас безработных. Несмотря на эти моменты, нашел возможности для того, чтобы данный фестиваль здесь нашел именно свою прописку. Эвалюцыю пастаўскага форуму кіраўнік нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Беларусі імя Жыновіча Михаил Казінец бачыў на ўласныя вочы. Свой калектыў ён прывозіць сюды штогод. На гэты раз галоўнай гераіняй форуму музыкі зрабілі беларускую дуду. Хочам паказаць на кожным з фестывалей адзін з нашых нацыянальных духавых народных інструментаў. На гэты раз гэта будзе інструмент дуда. І паказаць выдатное майстэрства Национального оркестра Беларуси імя Жыновіча с нашими солистами, инструменталистами, вокалистами, донести ту программу разноплановой музыки. Выставы народных рамёстваў і промыслаў горад майстроў, канцэрты аматарскіх і прафесійных калектываў, тэатралізаваныя імпрэзы, творчыя лабараторыі і выставы-продажы. За гады існавання на пастаўскай зямлі фестываль набыў свае традыцыі, пераўтварыўся ў сапраўднае свята для удзельнікаў і гасцей. Отрадно то, что именно на Полтавской земле фестиваль получил статус международный. Приглашая коллективы из экзотических, будем говорить, стран, это придает фестивалю определенный антураж. В следующем году будет юбилейный 30-й фестиваль, и мы начнем готовиться буквально вот с завтрашнего дня. Развіталіся з форумам гучна і яскрава. Тэатралізаванае шэсце, гала-канцэрты, святочны феерверк над райцэнтрам. Праз год звон цымбалаў і гармоніка загучыць над беларускім паазер'ем у 30-й раз. Ольга Шмаргун, навіны Паставы. Музыка над Віцебском. Новый культурно-социальный проект над городом презентовали в областном центре. Нядзельным вечером с балкона другого поверха Витебской ратуши гучала скрипка. Музычные композиции сопровождались радками з успамінаў Марка Шагала и вершамі Роберта Рождественскага и Давида Симоновича. Программа гучала всего некалькі хвілін. Паглядзець на перформанс сабралася вялікая колькасць гледачоў. Арганізатары плануюць зрабіць арт-праект штотыднёвым і абяцаюць кожную суботу ў палове 6 дарыць гораду скрипичные мелодии и кранающие душу радки про Витебск. Он замолкает и вдруг произносит, как самое-самое, название улиц: Смоленская, Замковая. Как Волгою хвастает Витьбой рекою и машет по-детски прозрачной рукою. Так вы не из Витебска. Надо прощаться, прощаться, скорее домой возвращаться. Деревья стоят вдоль дороги на вытяжку. Темнеет. И жалко, что я не из Витебска. Галоўныя самыя цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці даступны ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр прогнозу надвор'я газета «Візбічы». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. Синоптики паведамляюць, сёння па вобласці пераменная воблачнасць. Днём у асобных раёнах дажджы, месцамі навальніцы. Вецер заходні 4,9, пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра днём плюс 19-24. У Віцебску кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Тэмпература паветра плюс 22-24.